Расійскі дрон часткова разбурыў дах сабору Кіева-Пячэрскай лаўры, якой будзе рэакцыя Украіны і свету. Менск наведаў міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў. Сярод галоўных тэмаў перамоваў з Лукашэнкам сустрэча з Пуцінам і вайна ва ўкраіне. Колькі Беларусі каштуюць чыноўнікі? Белстат назваў лічбу дзяржаўных службоўцаў і іхныя заробкі. Пра гэта між іншага ў выданні «Аб'ектыву» з вамі Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. Удар па веры, культуры і чалавечых жыццях. 11 чалавек загінулі ў Кіеве і Харкаве пасля чарговай разбуральнай атакі Расіі на Украіну. Яшчэ прынамсі 53 асобы параненыя. Начная атака на Украіну таксама пакінула пасля сябе пажару ў Кіева-Пячэрскай лаўры і знішчаную 100-тысячную калекцыю строяў кінастудыі імя Даўжэнкі. Ва Успенскім саборы пашкодзіла дах, цудам удалося ўратаваць старажытныя абразы. Масква пры гэтым цынічна вінавацяць амерыканскія ракеты «Пэтрыят» і украінскія дроны. Падрабязней Марыя Сысой. Успенскі сабор – галоўная святыня Кіева-Пячэрскай лаўры і аб'ект сусветнай спадчыны ЮНЕСКО, заснаваны ў 11 стагоддзі. Пажар на даху пачаўся ўначы падчас масаванай паветранай атакі з боку Расіі. Плошча ўзгарання дасягнула 800 квадратных метраў. Паводле украінскіх уладаў у сабор пацэліў расійскі дрон. Удалося збіць дастаткова балістычных ракетаў, але, як бачыце, не ўсе дроны былі збітыя. Адзін з дронаў часткова разбурыў дах сабору. Прадстаўнікі ЮНЕСКО і ААН ужо фіксуюць пашкоджанні на тэрыторыі комплексу. Агонь ва Успенскі сабор не трапіў. Работнікі Кіева-Пячэрскай лаўры паспелі эвакуяваць старажытныя іконы ды іншыя святыні 16-18 стагоддзяў. Тым часам Міністэрства абароны Расіі адмовілася браць на сябе адказнасць за атаку на лаўру, якой, дарэчы, аж да 2023 года кіравала Украінская праваслаўная царква Маскоўскага патрыархату. Паводле пацверджаных звестак, у комплекс будынкаў Кіева-Пячэрскай лаўры пацэліла ракета амерыканскага зенітнага ракетнага комплексу «Пэтрыят». Адной з прычынаў некарэктнай працы гэтага комплексу магло стацца тое, што краіны захаду перадалі кіеўскаму рэжыму ракеты са скончанымі тэрмінамі прыдатнасці. Ад расійскіх удараў таксама моцна пацярпела нацыянальная кінастудыя імя Даўжэнкі ў Кіеве. Там пажар знішчыў найбуйнейшую ў краіне калекцыю сцэнічных касцюмаў, каля 100 тысяч строяў. Паводле Мінабароны РФ, там нібыта быў цэх для вытворчасці БПЛА. Ад расійскіх атак моцна пацярпеў Харкаў. Там загінулі 5 ратавальнікаў. Гасячы пажар, яны трапілі пад паўторны абстрэл. Марыя Сысой, Белсат. Расія працягвае выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі для атакаў на Украіну. З такой заявай пасля сённяшняга масаванага абстрэлу Кіева выступіў украінскі дзяржаўны памежны камітэт. Беспілотнікі залятаюць з тэрыторыі Расіі, пасля чаго рухаюцца ўздоўж украінска-беларускай мяжы. Частка беспілотнікаў перасякае паветраную прастору Беларусі і выкарыстоўвае яе для далейшага пранікнення ў глыб Украіны, у прыватнасці праз Кіеўскую і Жытомірскую вобласці з далейшым рухам у бок заходніх вобласцяў. На гул расійскіх дронаў скардзяцца жыхары Гомельшчыны, паведамляе выданне «Флагшток». Журналісты адшукалі каментары сведкаў, якія пішуць пра небяспечна нізкія палёты беспілотнікаў, якія гудуць так, што вібрацыя ідзе па сценах дамоў. Асабліва шмат скаргаў з Лоева. Там цэнтралізаваны экзамен у мясцовай школе перарваў пралёт БПЛА на невялікай вышыні, які вучні і настаўнікі назіралі праз вакно. У Менск прыехаў міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў. Сёння яго ў Палацы незалежнасці прыняў Лукашенко, ды анансаваў хуткую сустрэчу з Пуцінам, ужо трэцюю з пачатку года. Привет от Владимира Владимировича. Даже уже как-то передавать неловко, вы ежедневно общаетесь. Почти ежедневно. В ближайшее время мы договорились, что мы встретимся и обсудим те проблемные вопросы, которые, возможно, нас касаются.
Мова з Лукашэнкам Лаўроў узгадаў вайну Расіі ва Ўкраіне. Маўляў, Расія не прыме ультыматумаў ад Еўропы і разлічвае на выкананне леташніх дамоўленасцяў на Алясцы. Паводле Лаўрова, у Маскве добра разумеюць пазіцыю Менску аб няўдзеле ў гэтым канфлікце. Колькі каштуе дзяржаўны апарат Беларусі? Нацыянальны статыстычны камітэт абнародаваў звесткі пра даходы беларускіх чыноўнікаў за мінулы год. Высветлілася, што працаўнікі сферы дзяржаўнага кіравання зарабляюць значна больш за сярэдняга беларуса, а ў сталіцы іхныя заробкі наогул імкнуцца да новых рэкордаў. Ці адпавядае якасць працы чыноўнікаў такім выдаткам? Да лічбы прыгледзеўся Валера Руселік. Амаль 180 тысяч чалавек з сярэднім заробкам каля 3200 рублёў да выліку падаткаў. Нацыянальны статыстычны камітэт апублікаваў звесткі аб працаўніках сферы дзяржаўнага кіравання па выніках 2025 года. Пры гэтым у сталічных чыноўнікаў-упраўленцаў, якіх налічылі амаль 42 тысячы чалавек, сярэдні заробак сягаў пад 3900 рублёў на месяц. Дзеля параўнання, агулам сярэдні заробак у краіне летась быў на 500 рублёў меншы. Чыноўнік павінен зарабляць столькі, каб яму не было вялікага жадання браць хабар. Знайсці вось гэты разумны баланс паміж барацьбой з карупцыяй, каб не было жадання у чынавенства больш карупцыйна працаваць. І з тым, каб грамадства разумела, што чыноўнікі гэта не якая-то там белая косці, там эліты, а такія ж грамадзяне, якія проста працуюць на дзяржаўнай службе. Пры гэтым толькі ў энергетычнай сферы краіны сёлета ўжо завялі 14 крымінальных справаў у сувязі з карупцыяй. Генеральная прокуратура справаздачылася аб выніках правярання сістэмы Министерства энергетики. Среди наиболее распространенных преступлений – получение взяток за выбор конкретного субъекта хозяйствования при проведении закупок, обеспечение оплаты по заключенным договорам поставки оборудования, а также при приемке в эксплуатацию объектов и систем энерго- и теплоснабжения. Установлены и другие нарушения антикоррупционных норм. Необоснованное посредничество, предпринимательская деятельность лиц, для которых законодательством установлен запрет, использование имущества организации в личных целях, внесение недостоверных сведений в табели рабочего времени, несоблюдение порядка предотвращения и урегулирования конфликта интересов. Пры гэтым скардзіцца на худыя гаманцы чыноўнікам не выпадае. Сёлета зарплаты дзяржупраўленцаў працягваюць імкліва расці. Гэтак у Менску сярэдні заробак у органах дзяржкіравання дасягнуў 5000 рублёў, а асобныя кіраўнікі атрымліваюць нават удвая больш за сваіх калегаў і ў 4-5 разоў больш за сярэдняга жыхара краіны. Чыноўнікі гэта вінцікі, якія выконваюць пастаўленыя перад імі задачы вышэйшым палітычным кіраўніцтвам. Калі гэта вышэйшае палітычнае кіраўніцтва вядзе безглуздую эканамічную палітыку, безглуздую знешнюю палітыку, унутраную палітыку, яны проста яе выконваюць і ідзе да такога выніку. То бок, падкрэслівае эксперт, галоўнае пытанне не ў колькасці, а ў эфектыўнасці працы чыноўнікаў. Калі ж каго і скарачаць, то найперш ідэолагаў, якія толькі расказваюць, як у Беларусі добра жывецца, але нічога для лепшага жыцця суграмадзянаў не робяць. І пры гэтым, як сведчаць адкрытыя вакансіі, зарабляюць куды больш за сярэдняга беларуса. Валер Руселік, Белсат. Беларускага актывіста Віктара Клімуса затрымалі ў аэрапорце Еревану, але цягам дня яго ўдалося вызваліць. Жывы, здаровы, на волі, напісаў сам Віктар на сваёй старонцы ў Фейсбуку. Армянскія памежнікі паведамілі актывісту, што ён быў занесены ў міжнародную базу вышуку. Пасля паведамлення аб затрыманні над вызваленнем беларуса працавалі дарадца Святланы Ціханаўскай, Леонід Марозаў, беларускія і армянскія праваабаронцы. За апошні месяц гэта ўжо другое затрыманне грамадзяніна Беларусі ў Арменіі паводле палітычных матываў. Беларускія сілавікі актыўна выкарыстоўваюць базу Інтэрполу, каб схапіць палітычных апанентаў у розных краінах. Як правіла, беларусаў у выніку вызваляюць, але ў адрозненні ад сённяшняга выпадку гэта можа заняць пэўны час. Так, на мінулым тыдні італьянскі суд адмовіў у экстрадыцыі беларускі, якая правяла пад арыштам 4 месяцы.
У Беларусі стартуе прыёмная кампанія. Першымі дакументы пачалі прымаць прафесійна-тэхнічныя каледжы. Чакаюць абітурыентаў там доўга, дакументы можна падаваць да 23 жніўня. Уступная кампанія ва універсітэты стартуе толькі праз месяц, але да яе ўжо падрыхтаваліся махляры. Чым завабліваюць да сябе былых шкаляроў, Аліна Скрабунова. Для паступлення ў каледж трэба падаць заяву, арыгінал дакументаў аб адукацыі, фотаздымкі, медычную даведку, пашпарт і дакументы на льготы пры іх наяўнасці. Вы только посмотрите, подача документов начинается только с 15 июня. А у нас уже столько абитуриентов. Поступайте в наш Жлобинский государственный колледж сферы обслуживания. Будем вас ждать. На прафтэхадукацыю каледжы прымуць каля 29 тысяч чалавек. Усе гэтыя месцы бюджэтныя і абсалютная большасць з іх прадугледжвае дзённую форму навучання. Паводле статыстыкі, у каледжы ідзе амаль 50% девятиклассников. Один школьный урок проходит 45 минут. В колледже одна пара – это 90 минут. В колледже больше ответственности, так как колледж учит быть самостоятельным. Падаць дакументы ў каледжы на сярэднеспецыяльную адукацыю можна будзе з 18 ліпеня. Туды плануецца набраць амаль 39 тысяч абітурыентаў, 31 тысяча з якіх будзе навучацца на бюджэце. Сёлета да паступлення актыўна заклікаюць усе каледжы, бо летась у большасці з іх быў недабор. У сувязі з чым многія каледжы былі вымушаныя абвясціць дадатковы набор абітурыентаў. Не учиться в колледже – ошибка. Не учиться в МГОКе – фатальная ошибка. Минский государственный областной колледж предоставляет обучение по 4 специальностям на бюджетной и платной основе. Все желающие обеспечиваются местом в общежитии с хорошими условиями проживания. Аудитория оборудована современной техникой, есть компьютерные классы и мастерские. А вось прыёмная кампанія ў ВНУ пачнецца 12 ліпеня. Але там ужо актывізаваліся махляры. Яны спекулююць на хваляванне абітурыентаў і іхных бацькоў і прапаноўваюць набыць гарантаванае месца ва ўніверсітэце, але менавіта на платнай форме навучання. Усё гэта робіцца ад імя нібыта бухгалтарскага аддзелу ВНУ. Вам нужно внести оплату. У нас список учащихся, к сожалению, уже практически сформирован, и осталось только одно место. Я точно тогда поступлю? Ну, в противном случае у вас, к сожалению, не будет шансов. Хорошо. Я вам тогда скину. У Міністэрстве адукацыі папярэджваюць, што ні адзін дзяржаўны ці прыватны вуз не прымае аплату за навучанне да падпісання адпаведнай умовы. Это происходит одновременно с зачислением студентов на платное отделение и подписанием соответствующего приказа руководителям учреждения высшего образования. В последние годы эта процедура происходит 3 августа. До данной даты требования внесения оплаты за обучение университеты наши не предъявляют. Прычынай цікаўнасці махляроў да платнага навучання можа быць скарачэнне месцаў на такой форме навучання. Сёлета іх колькасць складзе ўсяго да 16,5 тысяч, што на 400 месцаў меней, чым летась. А ў медычных ВНУ платныя месцы на дзённай форме навучання зніклі цалкам. Пры гэтым на бюджэтнай форме навучання колькасць месцаў ва ўсіх ВНУ Украіны павялічылася на 900 і склала 33 100 месцаў. Менавіта столькі чалавек пасля вучобы будуць вымушаны адпрацаваць 2 гады паводле размеркавання. Аліна Скрабунова, Белсат. У Вялікай Брытаніі забароняць сацыяльныя сеткі для дзяцей, якія не дасягнулі 16 гадоў. Такім чынам улады хочуць вярнуць дзецям дзяцінства. Абмежаванне пачне дзеяць з наступнага года, ахопіць Facebook, Instagram, X, TikTok і YouTube, але не будзе распаўсюджвацца на месенджеры. Першую забарону ўвяла летась Аўстралія. Такія захады разглядаюцца таксама ўладамі Францыі. Болей замежных навінаў у нашым аглядзе. Дональд Трамп адсвяткаваў 80-годдзе. Да свайго юбілею ён усталяваў на газоне Белага дому спартовую арэну і зладзіў баі ў змешаных адзінаборствах UFC. Першая прафесійная спартовая імпрэза ў гісторыі Белага дому сталася неафіцыйным пачаткам святкавання 250-годдзя Злучаных Штатаў, якое адзначаць 4 ліпеня. Пуцін і Зеленскі віншавалі Трампа праз тэлефон. Паводле расійскага боку Трамп нібыта абяцаў націснуць на Украіну і Еўропу, каб Зеленскі на перамовы прыехаў у Маскву. Лукашенко ж, паводле ягонай прэс-службы, цытата, павіншаваў калегу з юбілеем. Як менавіта, не ўдакладняюць.
Прэм'ер-міністр Пакістану Шахбаз Шарыф, ключавы пасярэднік у амерыканска-іранскіх перамовах, заявіў, што бакі дасягнулі мірнай угоды. Пагадзіліся, цытата, неадкладна і канчаткова спыніць ваенныя аперацыі. Цырымонія падпісання мае адбыцца 19 чэрвеня ў Жэневе. Трамп у сваёй сацсетцы Truth Social заявіў, што дазволіў адкрыць Хурмузскую пратоку. Пасля інфармацыі пра дасягненне мірных дамоўленасцяў ЗША і Ірану пачалі рэзка зніжацца цэны на нафту. А Вялікая Брытанія, Францыя, Нямецчына ды Італія заявілі пра гатовасць зняць некаторыя санкцыі, уведзеныя супраць Тэгерану. Глобальная міграцыя, абарона клімату, сацыяльная няроўнасць, а таксама войны ва Ўкраіне і на Блізкім Усходзе. Такія тэмы абмеркавання падчас саміту Вялікай сямёркі, што пачаўся сёння ў французскай мясцовасці Эвіян-ле-Бен на беразе Жэнеўскага возера. Апроч лідараў краінаў-удзельніц, у сустрэчы бяруць кіраўнікі краінаў-партнёраў групы 7, запрошаныя госці, сярод якіх Уладзімір Зяленскі. Пакуль невядома, прэзідэнт Украіны прыедзе на саміт асабіста ці выступіць праз відэасувязь. Пасля апошняга ўдару Расіі ён заклікаў краіны Вялікай сямёркі ўзмацніць ціск на Крэмль. А Пуціну накіраваў прапанову сустрэцца падчас саміту пры ўдзеле прэзідэнта ЗША і лідараў еўразвязу. Зборная Нямецчыны падчас чэмпіянату свету ў футболе разграміла каманду Кюрасау з лікам 7-1. Кюрасау – невялікая выспа ў Карыбскім моры з насельніцтвам 155 тысячаў чалавек. Каманда ўпершыню ў гісторыі трапіла на Мундыяль, дзякуючы таму, што 3 краіны Паўночнай і Цэнтральнай Амерыкі, Злучаныя Штаты, Канада і Мексіка атрымалі беспасярэднія пуцёўкі як гаспадары. Яшчэ адзін разгромны ўчорашні вынік – перамога Швецыі над Тунісам з лікам 5-1. Зборная Нідерландаў згуляла ўнічыю з Японіяй, а каманда Коты д'Івуару перамагла Эквадор, забіўшы 1 гол. Ірына Дарафейчук, Белсат. У Беларусі на продаж выставілі незвычайную арыштаваную нерухомасць. На пляцоўцы інтэрнэт-гандлявання ў Белюрзабеспячэння аўтары тэлеграм-каналу «Віцебскія гуляюць» шукалі адразу некалькі вулічных туалетаў. Усе яны пазначаныя як арыштаваныя. Прычыны, з якіх прыбіральні канфіскавалі, там не пазначаныя. Адметна, што ўсе лоты не падключаныя да каналізацыі і вадаправоду. Самы бюджэтны варыянт – драўляны шапік над памыйнай ямай у Слуцку за 180 рублёў. Аб'ект апісваецца як нерухомасць з асобным уваходам. Прэміум-клазет на Магілёўшчыне прапанавалі за 4300 рублёў, але ахвочых набыць яго не знайшлося. А вось да арыштаванай прыбіральні ў Баранавічскім раёне была чарга з 2 чалавек. Пераможца аддаў за аб'ект больш за 3000 рублёў. Гаспадарства, і на гэтай незвычайнай навіне мы завяршым аб'ектыў, але ў эфіры яшчэ не ўсё, працягне эфір студыя «Белсат», якую мы правядзем разам з Алесем Залеўскім. Так, трымаемся все, не смяемся з апошніх навінаў, так, бо тым больш перад намі вельмі сур'ёзныя і сумныя навіны. Расія называе сябе абаронцай праваслаўя і агульнай славянскай спадчыны, але гэтай ноччу яе ракеты пашкодзілі Кіева-Пячорскую лаўру і легендарную кінастудыю Даўжэнкі, чаму Крэмль усё часцей б'е не толькі па людзях і гарадах, але і па сімвалах. І якую ролю ў новай фазе вайны Масква адводзіць Беларусі, куды акурат сёння накіраваўся кіраўнік МЗС Лаўроў. Пра гэта сёння ў студыі «Белсат» паразмаўляем з расійскім журналістам і публіцыстам Александрам Няўзоравым. Гаспадарства, таксама мы падрыхтавалі для вас традыцыйнае апытанне пад трансляцыяй у Ютубе. Далучайцеся і ўжо за імгнення студыя «Белсат». Ну, пачынаем студыю «Белсат», Алесь Залеўскі, Юлія Лабанова ў эфіры. Гаспадарства, традыцыйна наша пытанне, у якім мы заклікаем вас браць удзел пад трансляцыяй у Ютубе. Сёння мы пытаемся, якія эмоцыі у вас выклікаў удар па Кіева-Пячорскай лаўры. Так, ну галасуйце, паглядзім, можа цягам гэтага эфіра трошкі эмоцыі гэтыя зменяцца пасля размовы з нашым наступным спікерам, але пра ўсё па парадку. Так, нагадаю гаспадарству, хаця, пэўна, навіны вы ведаеце пра гэта з самай раніцы, сёння все трубілі і страшэнныя здымкі, як расійскія ракеты гэтай ночы ударылі не толькі па жылых кварталах Кіева, але і па Кіева-Пячорскай лаўры.
адным з галоўных сімвалаў усходнеславянскай хрысціянскай традыцыі ды цывілізацыі ў цэлым. Пацярпела і легендарная кінастудыя імя Даўжэнкі, дзе захоўваліся ўзоры строяў, у тым ліку і з беларускіх земляў і нашай гістарычнай спадчыны, ад сялянскіх для шляхецкіх і князькіх. На гэтым фоне ў Менск прыехаў кіраўнік расійскай дыпламатыі Сергей Лаўроў. У Киеве пасля расійскага абстрэлу пашкоджаныя Кіева-Пячорская лаўра, аб'ект спадчыны ЮНЕСКО, а таксама кінастудыя імя Даўжэнкі, адна з калысак усходнееўрапейскага кінематографу. Еўрапейскія палітыкі назвалі удар варварствам і ваенным злачынствам. Святлана Ціхановская заявіла, што для ідэалогіі рускага міра не маюць значэння ні чалавечыя жыцці, ні культурная спадчына. І на гэтым фоне Менск наведвае міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў. Асноўнай тэмай яго перамоваў з Лукашэнкам таксама стала вайна ва ўкраіне. Сам Лаўроў абвінаваціў захад у спробах выставіць ультыматум Маскве і фактычна даў зразумець, што Крэмль не збіраецца мяняць свае пазіцыі на перамовах. Якую логіку сёння бачыць Крэмль у гэтай вайне, якую ролю ёй адводзіць Беларусь. Абмяркоўваем за Александром Неўзоровым, Які уже з нами знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры. Спадар Александр Неўзоров. Добрый вечер, уважаемые, добрый вечер. Вядомы журналіст і публіцыст. Асаблівага прадстаўлення хіба не патрабуе. Ну, перейдем на расійскую. Спадар Александр, вот вопрос и задаем, который мы в сюжете задавали. Ударяет Москва по наследию славянской цивилизации. Какую логику вот видит Путин и его окружение в этих атаках, да? К чему это все и зачем? Ну, я, честно говоря, не вижу в бомбежке Лавры чего-то более страшного или более мерзкого, чем бомбежка любого жилого дома, чем бомбежка поликлиники, больницы Ахмаддет, чем просто массовый расстрел. Ну, как вы сами понимаете, для меня любое культовое сооружение, оно, ну, скажем так, имеет весьма относительную ценность. Я понимаю, что многим людям это дорого и символично, но тем не менее выделять среди российских военных преступлений бомбежку Лавры как что-то необыкновенное, ну, наверное, это было бы оскорблением памяти всех тех, кто реально пострадал от российских ракет, погиб, для порванных в клочья детей в детских домах, для убитых во время хирургических операций врачей в своих больницах. Я не очень понимаю, то есть я понимаю, почему, но приношу свои извинения, что разделить вот эту вот как бы благочестивый вопль я, ну, не могу. Также очень, наверное, примечательно, что Кремль всегда транслирует себя как... транслирует себя заодно с православными ценностями, и этот удар, наверное, может вызвать в российском обществе недоумение, но то объяснение, которое придумали в Кремле, якобы это были ракеты «Патриот» и вот завод по производству дронов, поверят ли в это верующие в России и тоже Z-патриоты? Поймите, православие для того и было включено в государственную идеологию, стала существенной частью этой государственной идеологии путинизма, наряду с победобесием, наряду с преклонением перед весьма-весьма вторичной культурой, так называемой русской культурой, чтобы отучить людей мыслить и эмоционировать вопреки командам начальства. Православие имеет, русское православие имеет волшебное, магическое действительно действие. Оно полностью освобождает от необходимости думать, и оно, по сути, единственное, чему учит, это учит покоряться и быть послушным. Быть послушным царю
боярам, барину, председателю парткома, Единой России, Путину и так далее, и так далее. Не ждите, дорогие мои, что так называемые русские верующие, узнав о бомбардировке того, что они считают и своей тоже святыней, что они схватятся за вилы или хотя бы посмеют что-нибудь тявкнуть. Не посмеет никто. Ну, отчасти это связано с тем, что православие в России штука, в общем-то, формальная. То есть мы понимаем, что вера – это, ну, вот как есть масса тестов на веру, да, там, помимо тех, что описаны непосредственно в Евангелии, ну, там всегда можно предложить выйти с 11-го этажа в окно, и верующий человек обязан думать, что его подхватит ангел-хранитель. Но почему-то как-то вот они толпами не выходят. То есть это не вера, это идеология, а идеология штука гибкая. Идеология штука скользкая, и бомбежку Лавры русские верующие объяснят для себя зачисткой от фашистов, от сионистов, от бандеровцев и так далее, так далее. Это не произведет никакого впечатления, и русские не будут считать себя виноватыми. Что касается их версии про ракеты «Патриот», ну, вы знаете, уже они приучили за 4 года даже тупой мир, а мы живем, в общем, на планете тупых, будем откровенны, даже тупой мир уже сообразил, что в 100 случаях из 100 любое официальное заявление России является ложью. Здесь лживость этого заявления особенно очевидна. Поэтому, вы знаете, там русские говорят, мы бомбили в эту ночь Киев, бомбили тщательно и усердно, но вот в Лавру непосредственно украинцы попали сами, да, но ничего смешнее, ничего более нелепого, не говоря уже о том, что украинцы народ, я бы сказал, аккуратный, тщательный народ. Они ведь сразу вызвали тех посольских экспертов, большой штат которых все равно сейчас находится в Киеве. И довольно быстро клочья того шахеда, того беспилотника, который произвел, собственно говоря, погром Киево-Печорской лавры, они проверенно, четко извлекли и задокументировали. Там уже не отвертишься. Так. Ну, это если будет какой-то суд относительно этого. Я бы хотел вот вернуться к вопросу, да, конкретно об атаке на Лавру. Не с точки зрения морали, я тут с вами согласен, да, нет разницы, погибли люди в Киеве, около Лавры, или те же самые 5 спасателей МЧС, которые приехали тушить пожар после удара российской ракеты в Харькове. В Днепру. Да, в Днепру, да, извините. Да. Или в Харькове это было, да, и повторным ударом российская армия накрыла этих людей, да, ну, тоже погибли. Я бы хотел здесь более по этой теме посмотреть развитие самой логики развития войны, ну и политических каких-то решений относительно этой войны, потому что как бы там ни было, но удар по Лавре, ну, он впервые, так, он произошел, ну и все до этого думали, что это какая-то красная линия в войне между Россией и Украиной, но, видим, уже ее нет. Вот вопрос, что дальше за этой красной линией? Тактический ядерный удар? Или Кремль будет пытаться найти своими ракетами руководство Украины?
про что свидетельствует сегодняшний удар, как будет развиваться вот эта логика войны? На эскалацию или это все-таки какие-то такие движения перед какими-то переговорами, перед чем-то? Нет, это движение не перед переговорами. Это движение, подчеркивающее непреклонность, маразматичность и маниакальность Кремля продолжать войну любым способом, любой ценой. Ну, мы знаем, что в Украине довольно много людей, то, что называется, религиозных, которым этот удар по Лавре должен был прийтись, то, что называется, в самое сердце. Да? Хотя мы очень правильно сейчас определили, что да, были удары, скажем так, и пострашнее, и покровавее, и гораздо более чудовищные по своим последствиям. Но, вероятно, для многих украинцев это особо больное место. И вот это вот желание Кремля изгаляться, бить по больному. Вы не забывайте, что мы имеем дело со страной людоедов. И когда ставится вопрос, вы знаете, а чья это война? Да? Это война Путина или это война России? Очень мало кто находит в себе дерзости и отваги признаться, что это война России. Это ее исторический циклизм, потому что, извините, а где столоваться-то бедной России? Она ничего, кроме оккупации, геноцидов и высасывания крови из соседей, не умеет просто. Ей по миру идти. Причем тут понятно, что вот эта наглость, вот эта попытка добраться до самого больного. А многие украинцы, насколько я знаю, религиозные, и для них это является существенным. Поэтому нет, это просто демонстрация непримиримости желания продолжения войны. Что касается тактических ядерных ударов, нельзя исключать. Мы понимаем, что Путин и Генеральный штаб, и орки смекают, что позор этой войны можно сжечь только в каком-то всесокрушающем пламени. А война действительно, помимо того, что она бессмысленная, безрезультатная, она, наверное, самая позорная война за всю историю России. При том, что у России, в общем, позорных войн очень много в хронологии. Да, Спадар Александр, извините, что перебиваю, время у нас ограниченное, а перед нами, вы говорили про соседей, да, и как раз хотели бы обратиться к белорусскому мотиву в сегодняшних событиях. Российский премьер-министр, российский министр иностранных дел Сергей Лавров приехал в Минск, и он сегодня заинтриговал своим заявлением о предложениях Великобритании, Франции и Германии относительно мирных переговоров с Украиной. Давайте послушаем то, что прозвучало, и вернемся к нашему разговору. Подробно поговорили по деликатным вещам. Сейчас доложим о том, какие у нас возникают мысли. И я, конечно, буду готов изложить наши оценки последних событий, в том числе в связи с подготовкой к этой «семерке», в связи с инициативой Британии, Франции, Германии. Они там ультиматум из 5 пунктов. Послы приходили, вручили нам, свои пожелания. В общем, есть о чем поговорить, и что напрямую касается союзного государства. Забавно, причем здесь Лукашенко, когда все решения принимаются в Кремле, зачем обсуждать ультиматум европейцев с Лукашенко? Также еще стоит отметить, что иронизировали и Лукашенко, и Лавров по поводу G7. Свидетельствует ли это о том, что Россия не собирается и ни к каким переговорам приступать?
Или наоборот, вот раз Лавров уже не впервые говорит про эти попытки европейцев контакт как-то установить с Кремлем, может, это как раз и в интересах этого Лаврова, может, они бы хотели бы какие-то переговоры вести, или это просто ляпнул, вот и ляпнул Лавров? Ну, Лавров абсолютно стерилен от собственных взглядов, от собственных мыслей, от собственных убеждений. Он просто, ну вот, скажем так, придаток Путина, говорящее щупальце Путина. Анализировать его слова абсолютно бессмысленно. Все, что говорит официоз русского рейха, это либо ложь, либо ложные понты, либо это просто бессмыслица. Вот как бы еще вам, дорогие мои, научиться не обращать внимания и не связывать их вербальные упражнения с какой-то реальностью. Это все к реальности никакого отношения не имеет. Лукашенко отчаянно борется за жизнь, отчаянно борется за каждую минуту, борется за пост. Для него выбор, вот окончательный выбор, когда он предлагает Беларусь в качестве военного союзника России, он смертелен. Смертелен и выбор не предложения. Этот жук, этот жуткий жук Лукашенко, он, конечно, вертится, но ему рано или поздно придется, ну, либо разодрать свои ягодицы, так, чтобы они размещались достаточно далеко друг от друга, но и сесть на разные стулья. Я не думаю, что вообще ко всем этим... Вот это вы, телевизионщики, виноваты. Вы учите народ, учите публику, невольно учите относиться... Причем понятно, почему вы это делаете. Вам нужен информационный товар. И нужно заполнение эфира. Но вы учите относиться всерьез вот ко всему этому мерзкому кукольному театру, не имеющему, поверьте, ни связи с реальностью, ни каких-то, ну, скажем так, серьезных, качественных последствий. Собрались лгуны, вне зависимости от того, какие звания, титулы и должности они занимают, лгут друг другу, лгут вам, а вы на полном серьезе вот эту всю белиберду, которую они произносят, вы обсуждаете. Ну, дело хозяйское, конечно. Но не всю белиберду, на всю бы не хватило эфира, но время от времени показываем, как это выглядит и как это звучит нашей аудитории. Не обижайтесь на меня только, пожалуйста. Мы в этом работаем, и тут я бы не сказал, чтобы мы сильно не были бы с вами согласны, но работа такая. Держать руку на пульсе, чтобы не происходило, и информировать про это аудиторию нашу. Бессмысленно держать руку на пульсе покойника, друг мой. Какие бы у вас ни были чуткие пальцы, вы не почувствуете биение в запястье. Да уже 5 лет некоторые могут считаться политическими, по крайней мере, покойниками, так как вы это говорили еще в 2020-м, что революция победит, да, и должна белорусская победить. Но вот 6 лет прошло. Нет, я говорил, что она победит, если возьмется за оружие. Вот. Я говорил, что мирный протест – это самая глупая форма покорности. Давайте будем точны и корректны. Я не воспринимаю мирных революций. Я беседовал, был прямой эфир с вашей прелестной лидершей Тихановской.
где я, в общем, очень деликатно, с неприсущей мне деликатностью, пытался объяснить, что вот эти все мирные революции, они пригодны, они работают в другой политической системе. Они работают там, где диктаторам и хозяевам власти действительно может стать больно, стыдно, проклято. Но я всегда говорил, что, к сожалению, белорусский протест обречен. Да, 2026 год. Как вы смотрите на Беларусь сейчас? Да, и как интересно со стороны ваше мнение. Я на Беларусь всегда смотрю с любовью. Я на Беларусь всегда смотрю как на жертву, как на страну, которую вот этот ее вечный сателлитизм к России вынудил быть страной, к сожалению, очень пассивной и лишил ее импульса развития. Вся задача Беларуси на данный момент – это сохранение власти Лукашенко, потому что по одной простой причине Лукашенко смекает, сколь страшна будет его личная физиологическая судьба и анатомическая, возможно, в том случае, если он лишается власти и оказывается в руках закона. Да. Поэтому мою нежность к Белоруссии ничто не отменит. Да, а если говорим про белорусов, про миллионов белорусов внутри страны, про сотни тысяч, которые выехали, и теперь многие из них пробуют как-то дальше двигать это дело, революцию или поддержку, там, не знаю, перемен когда-либо, которые бы прошли в Беларуси. Есть такое мнение популярное в демократических силах, что вот нам сейчас ничего не надо делать, а только ждать, пока в России там власть не упадет или она не ослабнет настолько, чтобы было не до Беларуси, а пока вот такие объективные у нас факторы. Как вы видите, настанет ли этот момент, ждать ли его, так как в 90-м, Беларусь? Потому что и сейчас мы видим, что Россия не самая сильная так, в своей истории, не в праймовой форме, скажем, мягко, но Беларусь мы никуда с места не сдвинем. Возможно оторвать Беларусь? Сейчас, конечно, нет. Но, разумеется, как только заканчивается это вот извержение злобы, извержение агрессии, вот как только русский вулкан немножечко затухает, во-первых, потребность в Беларуси исчезнет, но до тех пор, пока Россия не обезврежена, до тех пор, пока она не расформирована, скажем так, у Беларуси нормальной жизни никогда не будет. Это всегда она будет в роли вот этой несчастной девушки, такой, я бы сказал, сенной девушки, да, у которой задача бегать босиком и прислушивать спятившей барыне. Простите за откровенность. Мы на этом уже и можем, думаю, завершать. Как раз время наше подошло. Огромное спасибо вам. Не обижайтесь на меня и передайте зрителям, чтобы не обижались. Хотели правды, хотели прямоты, получите. Но в комментариях сильной критики нет, а смотрит нас достаточно, так что я думаю, все стоило. Игра стоила сегодняшних свеч. Спасибо вам огромное. Александр Невзоров, журналист и публицист, Спасибо, дорогие мои. Был у нас в гостях. Ну і ми розмовлялі так про винікі так сённяшніх начных атакаў на Киево-Печорскую лаўру, а таксама перспективы для Беларусі і візіт Сергея Лаўрова ў нашу краіну. Ну а цяпер пераходзім да нашай сталай любімай рубрыкі, прынамсі ў мяне, «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем разам з рэдакцыяй БГ-медыі. Пачынаем ад Меншчыны. Там у Барысаве чарговы камунальны скандал
Жыхар гораду паказаў у соцсетках затоплены фекаліямі падвал шматпавярховіка ў самым цэнтры гораду. Пасля рэзанансу камунальнікі праблему ліквідавалі, але мясцовыя жыхары задаюцца пытаннем, чаму такія гісторыі ў Барысаве паўтараюцца ледзь не кожны месяц. Падвал дому на праспекце Рэвалюцыі аказаўся затоплены, і паводле жыхароў узровень бруду даходзіў да костачкі. А смурод распаўсюдзіўся па ўсім пад'ездзе. Відэа хутка разляцелася па соседках і сабрала дзясяткі каментараў ад гараджанаў, якія распавялі пра падобныя праблемы ў іншых рэгіёнах Барысава, і не толькі Барысава. Такія ж ёсць і ў Гомлі, таксама проста ў нас эфір не гумовы. Ну а пасля публікацыі мясцовая газета паведаміла, камунальная служба ўжо ліквідавалі наступствы аварыі. Згодна з афіцыйнай версіяй, прычынай стала пашкоджаная каналізацыйная труба і староннія прадметы, якія людзі выкідалі ва ўнітазы. Аднак падобныя тлумачэнні ў Барысаве гучаць ужо не ўпершыню, і калі аварыя адбываецца зноў і зноў, пытанні ўзнікаюць ужо не толькі да жыхароў, але і да стану камунальнай інфраструктуры ў цэлым. Так, тут прыгадваюцца гэтыя туалеты, пераследуе мяне гэтая тэма сёння. Так. Все, ідзем далей. Медык па размеркаванні, дзяўчына-медык па размеркаванні з Віцебшчыны апублікавала 2 відэо, якіх паказала стан жытла, у якім яна мае нібыта пражываць, і якое знаходзіцца на балансе сенніцкага распаўжыттаварыства. У доме абвалілася падлога, а драўляныя канструкцыі пад ёй пераўтварыліся ў труху. Дзяўчына сцвярджае, што неаднаразова звярталася да ўласніка будынку, але праблема так і не была развязаная. У каментарах жыхары называюць сітуацыю аварыйнай і адзначаюць, што дом даўно патрабуе капітальнага рамонту. Это не одна комната такая, еще есть вторая. Никто, не шевелится. Вот так вот приходится жить людям. Что раньше, что сейчас. Строительство всегда было одинаковым. Строили из говна и палок. То же самое, без единого гвозда. Просто его здесь вообще, в принципе, нету. Вот на кирпичиках все и вот на таких вот палках. Я не знаю, как они правильно называются. Но вот так вот это выглядит, конечно. Так, ну вось у такіх умовах жывуць у нас людзі па размеркаванню да блізкай тэмы. Так, вось у прыватнасці, магчыма, і будучыя выпускнікі будуць трапляць у такія, таму ведаць, як паводзіць, так, якой соцсеткі можна такое відэа, каб чыноўнікі пачулі вас змяшчаць, якой не. У берасці, выпускны баль пунсовыя ветразі, алыя паруса, зрабіўся нагодаю не толькі для віншавання, але і для гарачых спрэчак у соцсетках. Урачыстае шэсце выпускнікоў па цэнтральнай вуліцы гораду частка гараджанаў назвала занадта строгім і нават параўнала з пахавальнай працэсіяй. Сёлета ў берасці атэстаты атрымалі амаль 900 выпускнікоў. Калона былых школьнікаў прайшла па вуліцы Леніна да парку культуры, дзе іх чакалі ўзнагароджанне і канцэрт. Аднак у інтэрнэце відовішча сустрэла неадназначна. У каментарах зазначалі, што шэсцю не хапала лёгкасці, музыкі і жывых эмоцый. Некаторыя жартавалі, што працэсія больш нагадвала паніхіду, чым свята маладосці. Многія лічаць, што выпускны мае застацца святам свабоды, танцаў і яркіх успамінаў, а не часткай афіцыйнага сцэнара. Менавіта гэта і стала галоўнай тэмай дыскусіі пасля берасцейскіх пунсовых ветразяў. Мне ў сваю чаргу гэта нагадала маршы на дажынках, цяпер чамусьці таксама часам робяць. Ну і тут у нас выпускнікі. Вашынгтон і Менск. Давайте памяняем тэму ад рэгіёнаў нашай краіны, ідзем у розныя рэгіёны планеты. Вашынгтон і Менск рыхтуюць новыя перамовы. Спецпасланнік прэзідэнта США Джон Кол анансаваў свой чарговы візіт у Беларусь. Ён напісаў у Truth Social Media, так, што soon, ці у Іксе гэта было, soon, вось ён прыбудзе ў Беларусь. А тым часам у Еўрапарламенце ўжо каментуюць магчымыя наступствы заключэння вось этой калійнай угоды паміж Менскам і Вашынгтонам, а таксама ініцыятыву Вільні аб размяшчэнні ядравай зброі. Чаму Літва патрабуе ўзмацнення санкцый і які ультыматум для Менску рыхтуе Захад, глядзіце інтэрв'ю Алеся Сіліча з літоўскім дэпутатам Еўрапарламенту Пятрасам Аўштравічусам.
В Минске снова ждут спецпосланника президента США Джона Кола. Это не первый визит в Беларусь. Естественно, предыдущие переговоры с Лукашенко уже привели к освобождению более 400 политических заключенных. Одна из тем, которая ожидается во время новых переговоров, так называемая «калийная сделка». Речь идет о Беларусь-Калии. США уже частично сняли санкции против этой компании, но для полноценного экспорта Беларусь-Калию нужен доступ в порт Клайпеды. Клайпеда, естественно, находится не в США, а в Литве. Как вы в связи с этим оцениваете будущие переговоры и где здесь вообще интересы Евросоюза и Литовской Республики? Вообще-то этот так называемый коммерческий вопрос не имеет никакого воздействия на будущее Беларуси. То есть на демократизацию, если так говорить по-честному, да? Это просто коммерческий интерес, коммерческий проект, в котором имеют интерес, наверное, несколько групп. Конечно, группа Лукашенко впереди с ним и определенные лица, наверное, в Соединенных Штатах Америки. Эти деньги пойдут не на благо политзаключенных, находящихся в Беларуси, они не пойдут на благо колхозников в Беларуси, также учителей. Эти деньги будут распределены между игроками, которыми руководит Лукашенко. Поэтому я, честно говоря, не вижу никакой причины делать позитивные решения по этому поводу. Это, конечно, мое мнение. Я даже не сомневаюсь, что будет определенный натиск на правительство Литвы с Вашингтона. Но я очень надеюсь, что правительство отстоит этот вопрос, потому что это играет против нас. Дополнительные деньги в Беларусь – это дополнительное оружие, дополнительные методы воздействия, то есть в негативном смысле, против Литвы и других соседей. Поэтому я очень надеюсь, что мы найдем в себе силу, то есть политики Литвы, чтобы сказать «нет». Я в том числе один аргумент приведу, что Клайпеда не является частью этого проекта, а то, что калий можно возить и через Россию, вперед, делайте, ребята, это, если хотите, но не впутывайте нас. А тот факт, что для переговоров вообще не пригласили Литву, на территории которой находится порт Клайпеды. Да, правильно. Ваша заметка очень правильная. Этот вопрос не был даже представлен. Я слышал из определенных кругов в Литве, что вопросы задавались со стороны Соединенных Штатов Америки, но ответы не поступили со стороны Вильнюса. Поэтому при чем тут Клайпеда, при чем тут Литва, мне трудно понять, потому что, вот, знаете, следя за высказыванием Александра Георгиевича, я должен сказать, следя за высказыванием Александра Григорьевича, то его мнение о Соединенных Штатах еще ухудшилось. Он называет Соединенные Штаты откровенно клубом войны и так далее. Так что, я не знаю, переводят главному представителю Соединенных Штатов в Америке, когда он посещает Минск, что было сказано между тем о Соединенных Штатах Америки и Трампе, но как бы сказать, учитесь белорусскому или русскому, чтобы поняли бы, как о вас говорят в Минске. Один из бывших политзаключенных, лауреат премии Сахарова Анджей Почобут, выступит послезавтра здесь, с главной трибуны пленарной сессии, литерально в нескольких десятках метрах от того места, где мы с вами сейчас находимся. Затем он примет участие в заседании делегации по связям с Беларусью Европарламента. Какие чувства у вас в связи с этим и что вы ожидаете от его выступления? Знаете, я ожидаю, что господин Почобут выдержит свою линию. Он был очень таким, я бы сказал, принципиально настроенным политзаключенным. Я знаю, что очень трудно сидеть в тюрьмах Лукашенко, но он был тем, который не просил помилования, отказывался до конца, и только в последний момент он согласился уехать в Польшу. Да? И вот такая принципиальная линия нам нужна, чтобы не было каких-то толчков, каких-то замешательств, потому что мне приходилось уже слышать несколько выступлений бывших политзаключенных Беларуси. И я скажу откровенно, эти высказывания мне вызывают иногда сомнения, за что мы боролись. И какое будущее, общее будущее имеем, во-первых, ли мы такое будущее, представление о таком будущем, и вообще понимаем мы друг друга или нет. Поэтому я от него ожидаю
как от католика, верующего католика, твердой, принципиальной и ясной позиции по диктатуре Беларуси. Президент Литвы Гитанас Науседа недавно сделал довольно сенсационное заявление. Он сказал, что не исключает возможность размещения американского ядерного оружия на территории Литвы и даже для этого готов добиваться изменений в Конституции своей страны. Насколько оправданы подобные изменения и будет ли защищена в связи с этим территория Евросоюза и Литвы? Знаете, я скажу откровенно, потому что мы должны реагировать на то, что происходит вокруг нас. Размещение ядерного оружия в Беларуси под кровом Лукашенко, конечно, создает дополнительные военные угрозы и для нас. Я уже не говорю о функционирующем Островском ядерном реакторе и так далее. Это напрямую прямая угроза существованию Литвы. Поэтому мы должны делать все возможные решения и принимать все возможные задачи на руку, чтобы сохранить свою независимость и благополучие людей. Поэтому, если это надо будет, мы должны это делать, потому что остановить диктатуру, злую, агрессивную, милитаристическую диктатуру Лукашенко, знаете, это не только слова поэзии. Не только диктатура Лукашенко, но и диктатура Путина. В том числе, правильно вы сказали, это общая политика, настроенность Лукашенко и Путина, поэтому мы должны в полной серьезности принимать эти угрозы и делать то, что необходимо, чтобы защитить наших людей. За последние несколько месяцев с территории Беларуси осуществлялись разнообразные провокации, в том числе полеты воздушных шаров с контрабандными сигаретами. Из-за этого ограничивалась работа аэропорта Вильнюса. Страна понесла огромные финансовые потери. Что в связи с этим предприняло литовское правительство и как вы оцениваете эффективность этих шагов? Знаете, мы во вторник будем обсуждать эту тему на пленарной сессии, потому что это является частью не только угрозы Литвы, но и соседним государствам, в том числе другим балтийским странам, и со стороны России напрямую Румынии. Это будет более такая обобщенная дискуссия. Но все эти действия недружеские, провокационные, я бы сказал, настроены на рост этих действий. Мы наблюдаем, это имеет финансовое значение для нас, потому что мы терпим большие убытки. Вообще, что хотят два режима, это Москва и Минск, это вообще устроить здесь такую, знаете, зону нестабильности. Что вот смотрите, вот тут что-то происходит, вы лучше держитесь как-то в стороне от этих стран и так далее и тому подобное. Политически, экономически, социально, туризм и так далее и тому подобное. Поэтому вот эти все действия, они, конечно, должны решаться технически. Я сожалею, что нынешнее коалиционное правительство не сумело принять вовремя этих решений. Мы еще все опаздываем. Есть теперь уже замечания со стороны правительства, что это будет в конце лета сделано. Будет ли это сделано, я не могу утверждать, но мы должны инвестировать все, что можем, покупать то, что нужно, чтобы небо было бы закрытым, потому что мы живем около агрессивно настроенной страны, которой руководит путинский режим. Спасибо за ваши ответы. Сегодня с нами был депутат Европейского парламента от Литовской Республики Петрас Аустравичус. Алексеевич Белсат, Страсбург, Франция. Дзякуем Алесю за аператыўную працу, свежую, так і паводле сённяшніх інфармацыйных нагодаў і падзеяў. Мы ўжо напрыканцы выдання трошкі пра мундыяль. На футбольным чэмпіянаце свету на сёння запланаваныя две сустрэчы ў двубоі Іспанія Кабе Верде, цяпер перапынак і увага лік 0-0. Так што не ўсё так адназначна з фаварытамі і аўтсайдерамі на гэтым турніры. Ну а другі матч распачнецца о 22-й гадзіне паводле менскага часу. У Сіэтле згуляюць Бельгія і Егіпет. А напярэдадні сваю першую гісторыю сустрэчу на мундыяле правяла каманда
Кюрасау. Усё насельніцтва гэтай краіны складае каля 160 тысяч чалавек, што нават менш, чым нашы Баранавічы. У выніку дружыну з карыбскага басейну прадказальна разграміла зборная Нямецчыны 7-1. Аднак гэта ніяк не паўплывала на радасць заўзятараў сваёй улюбёнай каманды нават ад аднаго ўпершыню забітага мяча на сусветным першынстве. Ну, яшчэ ў 2014 на мундыяле Нямецчына столькі ж забівала і зборнай Бразіліі, так што спадарства Кюрасау не вешаць нос, турнір толькі пачаўся. Ну і на гэтым ставім кропку ў сённяшнім эфіры. Адзінае, што можа падсумуем вынік нашай Давай. пытанкі. 65% нашых гледачоў прагаласавалі за тое, што абурэнне у іх выклікаюць і такое адчуванне, што расейцы не маюць нічога святога. Вось калі мы кажам пра удар па Кіева-Пячэрскай лаўры, які адбыўся. Так, будзем спадзявацца, заўтрашні дзень прынясе нам больш цікавыя, пазітыўныя нагоды. Ну а сёння мы ўжо развітваемся. Дзякуем за вашу увагу, лайкі і каментары. З вами быў Олег Залеўскі, Юлія Лабанова. і добрага вечара. Пакуль. Так, Юлія.